У старым Быхаве ёсць дзве славутасці, што прыцягваюць да сябе турыстаў не толькі з Беларусі, але з далёкага замежжа. Пра лёс першай мы ўжо распавядалі вам у адной з нашых мінулых перадачаў. Гаворка ішла пра адну з старэйшых сінагог у Беларусі, што ўсё яшчэ ўзвышаецца на колішнім пляцы славутага горада. Настала чарга і Быхаўскага замка. У ваеннай гісторыі нашага краю ён зарабіў бліскучую кар'еру, але, як і ўзгаданая сінагога, сёння з'яўляецца хутчэй не прадметам гонару быхаўцоў, а прадметам іх уздыхаў і тужлівых перажыванняў. А засмучацца ёсць чаго. Некалі выдатны замак, што яшчэ ў сярэдзіне 2000 года меў зашклёныя вокны і які-ніякі дах, сёння стаіць безабаронны. Не так даўно ў мас-медыя краіны ўжо гаварылася пра намер стварэння аднаго з самых маштабных трансмежных турыстычных маршрутаў, што мусіць аднавіць колішні шлях з варагаў у грэкі. Як нам падаецца, самы час узгадаць гісторыю велічнага замку, што стаіць на высокім правым беразе Дняпра у старым Быхаве. Пачынаючы з 1542 года горад Стары Быхаў належаў аднаму з магутнейшых магнацкіх родаў Хаткевічам. Горад з'яўляўся адным з галоўных фарпостаў, што бараніў нашу краіну з усходу. Пачынаючы з 1610 году Ян Карль Хаткевіч распачынае будаўніцтва мураванага замку на месцы колішняга драўлянага. Замак быў завершаны праз 9 гадоў, але пажыць у ім як след вялікаму гетману не ўдалося. Праз 2 гады Ян Карль Хаткевіч быў смяртэльна паранены ў час бітвы з туркамі пад далёкім Хоцінам. Ян Хаткевіч назаўсёды застаўся ў гісторыі як адзін з самых славутых і таленавітых палкаводцаў нашай сярэднявечнай дзяржавы. Тое, што не было завершана Хаткевічам у старым Быхаве, было даведзена наступнымі ўладарамі горада. В те годы Быхов считался, после строительства замка и укрепления города, Быхов считался одной из самых сильных крепостей Великого княжества Литовского. Город был практически неприступен. Он был окружен 800-метровым валом с бастионными, гавелинами, окружен глубоким рвом, который по необходимости заполнялся водой. И кроме того, замок имел еще свои собственные укрепления. Тоже был окружен стеной и отделен от города глубоким рвом, через который был переброшен подъемный мост. З гісторыі мы ведаем, што гаспадар гэтага палацу, гэтага замку Ян Карль Хаткевіч, наш вялікі гетман, ён загінуў у бітве пад Хоцінам. Наступны лёс гэтага замка, да каго ён перайшоў? Хто быў гаспадаром? По брачному договору этот замок перешел к Сапегам. Вот дочка Хаткевича Анна вышла замуж за сына канцлера Великого княжества Литовского Льва Сапеги, и вот замок перешел как раз к роду Сапег и принадлежал им до 1831 года. Сапеги што привнесли ў гэты замок? Сапеги тоже многое сделали для замка. Во-первых, они содержали в Быхове гарнизон. Они укрепили замок, поставили вокруг него пушки. И, в общем-то, город по-прежнему сохранял свои позиции как сильнейшая крепость. Особенно в годы, он подвергался неоднократно осадам в годы русско-польской войны, потом в годы Северной войны. Найноўшыя фартыфікацыі, якія абараняліся моцнай артылерыяй ды шматлікімі дасканала забяспечанымі жаўнерамі, рабілі са старога Быхава мацнейшы пункт літоўскай абароны ўздоўж Дняпра.
Таксама ў Днепр упадала невялікая забалочаная рэчка Макранка. Таму спробы штурмаваць горад з усходняга кірунку не мелі шансаў, а аблогу можна было весці толькі з захаду, поўначы ці поўдня. Магутная сінагога-крэпасць бараніла заходнюю мяжу горада. Але перадусім самым цікавым, унікальным было адкрыццё ў Быхаве людвісарні, славутай быхаўскай людвісарні. Людвісарня – гэта ліцейня гарматаў. Старое беларускае слово людвісарня, якая азначае майстэрню па вырабу гарматаў і званоў. І вось жа славутыя быхаўскія гарматы таксама былі вядомыя далёка за межамі Вялікага княства Літоўскага. Адным з самых славутых майстраў быў немец Каспер Ганусен, які кіраваў брыгады тых людвісараў, ліцейшчыкаў, які адліў славутую вогненную гармату, якую пазней маскоўскія войскі захапілі і скралі з Быхава і вывезлі ў Маскву. Як стары, так і новы Быхаў апынуліся падчас летняй кампаніі 1654 года ў зоне дзеяння казацкага корпуса на чале з ніжынскім палкоўнікам Іванам Залтарэнкам, наказным гетманам. Корпус Залтарэнкі ўвайшоў на тэрыторыю Вялікага княства ў другой палове чэрвеня. Пры аблозе Гомеля казакі ладзілі шматлікія кавалерыйскія набегі. Былі захопленыя Рэчыца, Жлобін, Стрэшын, Горваль, Рагачоў. Пасля доўгай аблогі капітуляваў Гомель. Такім чынам, амаль усе сілы казакаў былі скіраваныя на стары Быхаў і яго цвярдыню. Узяцце Быхава ўвесь час было для казакаў галоўнай мэтай вайны. Меркавалася, што горад стане адміністрацыйным цэнтрам казацкай Беларусі, тэрыторыяй толькі фармальна падуладнай расійскаму цару, а фактычна падпарадкаванай Богдану Хмельніцкаму. Горад імкліва вырас, пераўтварыўся ў адзін з самых заможных гарадоў Рэчы Паспалітай, увайшоў у дзесятку самых вялікіх буйных гарадоў Вялікага княства, і Быхаў квітнеў гандлем, рамёствамі. Яго атачылі вялікія муры, валы. Горад вяло 3 магутныя брамы. Все это было оточено равамі. Горад набыў рысы так званай стара-галандскай фортыфікацыйнай сістэмы. Это некалькі шэрагаў валоў, бруствераў, всярэдзіне якіх былі пераходы. І насамрэч пераўтварыўся ў амаль непрыступную цвярдыню. Колькасць жыхароў настолькі вырасла, што быў закладзены яшчэ адзін горад, новы Быхаў, які таксама імкліва вырас да 2000 чалавек. Для параўнання, калі праз 1,5 стагоддзя Менск будзе далучаны да расійскай імперіі і стане цэнтрам буйнейшай губерні, Менску на самым-самым канцы 18 стагоддзя пражывала толькі 7000 чалавек. А ў Быхаве на 1,5 стагоддзя раней пражывала 10 000. Это быў агромны горад на тыя часы. Гаспадар горада Казімір Сапега перад аблогай прыклаў усе намаганні, каб належна падрыхтаваць сваю найбуйнейшую цвэрць да абароны. У старым Быхаве знаходзіўся яго верны слуга Канстантін Багушевіч, які энергічна ладзіў абарону. Тэрмінова рамантаваліся фартыфікацыі, узмацняліся вал і бастыёны, адусюль звозіліся запасы харчу і фуражу. У фартэцу сцягваліся будучыя абаронцы. Як паведамляў Багушевіч у лісце да падканцлера, у горадзе знаходзілася ажно 3000 баяздольных людзей, зарганізаваных у 21 харугву. Залатарэнка разумеў, што здабыць горад штурмам яму не ўдасца. Хутчэй ён спадзяваўся на добраахвотную капітуляцыю абаронцаў, пазбаўленых надзеі на дапамогу. Аднак ягоным спадзяванням не было наканавана здзейсніцца.
капалі копысь, орша, шкло і былі выразаны ўшчэнт. Як рапартаваў сам Залатаренко, жыхарство этих гарадоў было высечено в пень. І будучи союзниками расійских гаспадароў, казаки нішчылі, гвалцілі, рабавалі все, что было на іхнім шляху. Літаральна цудам можна растлумачыць, чаму 11 месяцаў аблогі Быхова Залатаренко скончыліся нічым. З аднаго боку это цуд, а з другого боку это сведчанне магутнасці Быхова, магутнасці этого замка, які не здаўся хижим рабаўнікам. З лета до пачатку зімы 1654 года украінскімі казакамі былі захопленыя Полацак, Мсціслаўе, Ворша, Шклоў, Дуброўна. Не выстаяў Віцебск. Аднак стары Быхаў па-ранейшаму заставаўся недасягальнай мэтаю Залатарэнкі, які нёс адчувальныя страты. Казацкае войска вымушана было зняць аблогу, умацавацца ў новым Быхаве, каб у наступным годзе распачаць паўторны наступ на замак. У выніку новага наступлення маскоўскіх войскаў, а таксама шведскай агрэсіі на захадзе, ужо праз некалькі месяцаў амаль уся Рэч Паспалітая была акупавана войскамі караля Густава і Алексея Михайловича. Войска Януша Радзівіла ўсяляк спрабавала стрымаць наступ ворага, аднак адзін за адным нашыя гарады траплялі ў рукі казакаў або маскоўскага корпуса. Так былі страчаны Барысаў, Менск, Свіслач. 8 і 9 жніўня 1655 года украінскія казакі ўчынілі разню тысячам жыхароў нашай тагачаснай сталіцы Вільні. Стары Быхаў на шмат месяцаў быў адрэзаны ад тылу і пазбаўлены кантактаў з астатнім краем, ды мусіў самастойна адбіваць варожыя напады. Акрамя гэтай цвердзі не скарыліся ворагу знакамітая ляхавіцкая фартэцыя, а таксама Слуцак і Нясвіж. А вось Іван Залатаренко, які марыў здабыць стары Быхаў, знайшоў тут сабе пагібель. Памяць народная пра гэтага вупыра настолькі трывала ўвайшла в беларускі фальклор, у паданні, што паводле аднаго з іх гаворыцца, што пасля таго, як крывавага рабаўніка забітага паклалі адпяваць у царкве драўлянай, сабралося багата людзей, каб пабачыць этого лютого забойцу, паглядзець, як жа ж яго будуць адпяваць, ці не пацячэ кроў струны. Ажно раптам падняўся Залатаренко, нябожчык струны, працягнуў натоўп скрываўленыя рукі і закрычаў нема: «Уцякайце, уцякайце, уцякайце!» Все спужаліся, паўцякалі з гэтай царквы, і тут пякельнае полымя ахапіла гэтую труну і згарэла гэты нелюдзь разам з гэтай царквой. Быхаўскі замак быў захоплены толькі ў снежні 1659 года. І то гэта адбылося ў выніку здрады часткі гарнізона пад камандай чавускага палкоўніка Івана Нячая. Але гэта ўжо іншая гісторыя. Амаль за чвэрць стагоддзя Быхаў набрыняў сілаю, набыў былую моц і славу, ажно пакуль не надарыўся так званы шведскі потоп 1702 года.
І зноў горад штурмавалі шведскія войскі, расійскія войскі, войскі польскія караля Аўгуста II, які быў саюзнікам Пятра I. А Сапегі, Казімір Сапега, тагдейшны можнаўладца Быхаў, быў саюзнікам акурат шведаў пасля сканчэння так званай паўночнай вайны, пасля замірэння з Рэчы Паспалітай. Гарнізон расійскіх войскаў пакінуў Быхаў, перад адыходам взарваўшы славутыя быхаўскія брамы, славутыя Магілёўскую, Дняпроўскую, Рагачоўскія брамы, взорвавши все, что можно в этом замку, конечно, Быхаў уяўляў сабой жудаснае відовішча. Нішто ўжо не нагадвала пра былую славу, і ў Быхаве трэба было Быхава шукаць. Як разрушення. выкарыстоўваўся гэты замак у 20 стагоддзі пасля вайны? В послевоенные годы замок был в прекрасном состоянии, надо отметить. Он был отремонтирован, и здесь размещалась школа младших авиационных сержантов, так называемый ШМАС. И вот по воспоминаниям старожилов, что в 50-е годы здесь было все замечательно. Здесь все были разбиты клумбы с розами, здание вот находилось, ухоженное было в прекрасном состоянии. Ну, а потом, когда школа младших сержантов здесь была закрыта, ее перевели в наш военный городок, вот именно это здание уже было передано городу, и здесь размещался мебельный цех. Мебельный цех был закрыт ранее, где-то в 1997 году, а вот уже потом здание не использовалось. Я цудоўна памятаю гэты замак, як ён выглядаў 20 гадоў яшчэ. Там была мэблевая фабрика. Там все было цэлым. Там былі дахі, окны, ацяпленне, электрычнасць, вада. Там быў гаспадар. Пытанне пра ягонае ўзнаўленне, частковую рэстаўрацыю здымалася шматкроць, нават в 70-е далёкія гады. Славуты гісторык беларускай архітэктуры Владзімір Чантурія, выкладчык Беларускага політэхнічнага інстытута, прапановаў эту рэстаўрацыю разам са студэнтамі. Некалькі разоў рабіліся такія праекты, як можна аднавіць. І гэтыя рэканструкцыі, праекты нават змешчаныя ў гісторыі беларускай архітэктуры. І было шмат спадзяванняў, але на вялікі жаль замак, які выцерпеў столькі войнаў, які вытрываў все нязгоды, пажары, штурмы, быў знішчаны, разрабаваны рукамі саміх быхаўцаў у 21 стагоддзі. Аднаго разу у Быхаўскім замку з'явіўся арандатар-прадпрымальнік Мікалай, які па выпадковаму збегу абставінаў меў тое ж прозвішча, што і апошні гаспадар палацу Сапега. Бізнэсовец з магнацкім прозвішчам займаўся лесанарыхтоўкай, а на заробленыя грошы пачаў наводзіць рамонт у замку. Паправіў дах, прыбраў з памяшканняў розны друз, аднак добраму пачынанню перашкодзіў пажар, які фактычна пахаваў далейшую надзею на вяртанне замку нармальнага выгляду. Міліцыя тады так і не знайшла вінаватага. Гэта гісторыя не ў фармаце нашай перадачы, мы толькі можам канстатаваць, што пасля пажару некалі знакаміты палац Сапегаў пачаў хутка разбурацца, не без дапамогі мясцовых жыхароў.
крыша, и, в общем-то, с тех пор вот замок начал разрушаться. Ну, это одна из причин. И вторая, вы слышите, наверное, что здесь проходит автомобильная дорога, основной въезд в город. И здесь очень много машин, вот такого большегрузного транспорта проходит. И, может быть, вибрация, вот, которую создают эти машины, тоже влияет на стены замка. Идут осыпания грунта. Быхаўскі гісторыка-краязнаўчы музей, што быў утвораны з музея рэдакцыі раённай газеты «Маяк Прыдняпроўя», каля 15 гадоў месціўся ў савецкім будынку, неабачліва пабудаваным на гістарычным месцы ў 20 кроках ад замка, над ровам. Зімой 2000 года музей ледзь не разваліўся на часткі. Яшчэ і сёння можна пабачыць тыя трэшчыны, што напалохалі яго супрацоўнікаў. Музей быў тэрмінова пераселены ў часовы будынак. З тае пары ён зачынены на рамонт. І толькі ў 2010 годзе ён прыме сваіх першых наведвальнікаў у адрэстаўраванай камяніцы колішняй мужчынскай гімназіі. Акрамя ўсяго, побач абвалілася сцяна замка. На первом этаже в замке размещались мастерские. Он использовался под хозяйственные нужды, здесь жили слуги, а второй этаж принадлежал господам. Он был разделен на две части, мужскую и женскую. Там же в башнях располагались часовня, кабинет хозяина, библиотека. Давайте поднимемся наверх. Да. И в торцовой части располагался парадный зал. Вот здесь мы можем видеть, что вот были вскрыты дымоходы. Это старая отопительная система замка. Из подвалов, в подвале находились печи, и по всему замку шли дымоходы, которые и таким образом через теплые стены отапливался замок. Туды приходили злодеи с рыштунком, с инструментами, выламывали, выдалбливали все, что только можно выломать и выдумать. Замест того, каб закрыць вокны, дзверы, замест того, каб зрабіць нейкі плот часовы, замест того, каб зрабіць часовую кансервацыю, накрыць хоць якім часовым дахам да лепшых часоў. Быхаўцы самі разрабавалі, знішчылі унікальны помнік, якім можна было б ганарыцца не толькі Быхаву, але ўсёй нашай дзяржаве. І ніякіх тлумачэнняў, ніякіх апраўданняў гэтаму быць не можа. Пажар пажарамі, але тое, што там робіцца сёння, тыя гурбы смецця, той вандалізм, выбітыя все дзверы, вокны, выламаныя, разрабаваныя, раскурочаныя все печы, падлогі, гэта не пажар. Наогул у нашай краіне вітаецца і ўсяляк падтрымліваецца жаданне прадпрымальнікаў па-добраму апантаных або прагматычна зацікаўленых бізнэсоўцаў інвеставаць асабістыя сродкі на аднаўленне помнікаў архітэктуры. Ці знойдуцца тыя, хто яшчэ паверыць у неўміручую славу Быхаўскага замка? Пачынаючы з 1831 года, калі палац пакінуў ягоны апошні гаспадар Сапега, і да сёння будынак страціў надзейнага абаронцу, без якога нават самыя цвёрдыя і непрыступныя сцены крэпасці могуць знікнуць назаўжды. Трэба распачаць там маштабныя раскопкі сіламі Магілёўскага універсітэта і Акадэміі навук і паставіць пытанне пра аднаўленне аднаго з самых цікавых помнікаў нашай архітэктуры. І я абсалютна перакананы, што гэтыя раскопкі, планамернае навуковае вывучэнне гэтага замка адкрыюць для нас яшчэ не адну з таямніцаў лабірынтаў нашай гісторыі.